Ведаеце, які аркестр лічыцца самым старэйшым у Польшчы, ролю якога абуджэння нацыянальнага польскага духу параўноўвалі з творамі Генрыка Сянкевіча з карцінамі Яна Матэйкі, які ўзнік яшчэ за 20 год да стварэння нацыянальнай польскай філармоніі і працягвае граць да гэтага часу. Сёння гаворым пра сялянскі аркестр Караля Намыслоўскага. Дата яго ўзнікнення прынята лічыць 1881, але пачалося ўсё, канешне, раней і было так. У 1876 годзе сын паштовага служачага Караль Намыслоўскі пасля заканчэння музычнага інстытуту ў Варшаве вярнуўся ў свой невялікі маёнтак у Хамяцішках каля вёскі Замасць. Сёння гэта Люблінскае ваяводства непадалёку ад горада Хелм. Вярнуўся і пачаў за свае сродкі вучыць сельскіх падлеткаў ігры на музычных інструментах. Спачатку гэта быў такі невялікі парафіяльны гурток, які выступаў падчас імшы ў касцёле, але калі ён ужо налічваў 27 чалавек, ён і быў перайменаваны ў пастаянны калектыў пад назвай «Сялянскі аркестр Караля Намыслоўскага». І вось з гэтага моманту і да 1915 года ён быў яго кіраўніком, дырыжорам, кампазітарам і аранжыроўшчыкам. За сваё жыццё ён напісаў і інструментаваў каля 250 твораў. Іх мелодыі, заснаваныя на матывах народных песен Замосця, часта перапляталіся з іншымі народнымі песнямі, якія кампазітар старанна збіраў і запісваў, але намыславікі, якіх называлі ў народзе, гралі не толькі фолкавы, але таксама і сімфанічны рэпертуар. За яго адказваў сын Караля Станіслаў, скрыпач-віртуоз, які скончыў пражскую кансерваторыю, але адмовіўся ад прапановы стаць дырыжорам у чэшскай філармоніі і вярнуўся ў Польшу, у Замасць, каб дапамагаць бацькі з аркестрам. І склалася такая традыцыя, што першым аддзяленнем народным дырыжыраў Караль, а другім сімфанічным Станіслаў. Ігралі музыкі не толькі творы Шапена ці Манюшкі, але таксама і творы іншых еўрапейскіх кампазітараў. Менавіта Станіслаў і пераняў справу свайго бацькі. І ў гэты перыяд самай яскравай падзеяй для сялянскага аркестра сталі гастролі ў ЗША у 1925, якраз 100 год назад. За 3 месяцы яны пабывалі ў 14 штатах і адыгралі 80 канцэртаў. І ў тым ліку у Нью-Йорку у метрапалітэн-апера. Я вельмі люблю паслухаць музыку гэтага аркестра, таму у меня накапілася шмат кружэлак. Все яны былі запісаны ўжо ў 70-х, а мне больш даспадобы, канешне, даваенны перыяд. І ў мяне ёсць мара. Я хацеў бы зняць фільм ці невялікі серыял паводле гісторыі аркестра. Ну, хай мара застанецца марай. А мы сёння з вамі паслухаем невялікі твор Намыслоўскага, які называецца «У карчме».